Отца и Сына и Духа Святого. Супокой с вами. И с Духом Твоим. Поважаныя браты і сёстры, дарагая моладзь, шчыра вітаю ўсіх вас на гэтым сёлетнім адвентовым чуванні, начным чуванні, якое ў гэтым годзе адбываецца трошачку ў іншым фармаце, у фармаце онлайн-трансляцыі і онлайн-удзелу. Я шчыра вітаю ўсіх тых, хто далучыўся да нас, да гэтай супольнай малітвы пры дапамозе сродкаў сучаснай камунікацыі, якія дапамагаюць нам духоўна злучацца і быць разам у гэтай нашай супольнай малітве. Ужо неўзабаве мы будзем адзначаць вялікую урачыстасць нараджэння Езуса Хрыста. Перажываем ужо 4-ю нядзелю адвенту, так хутка прамінае гэты час нашай духоўнай падрыхтоўкі да свята Божага нараджэння. І мы асаблівым чынам хочам у гэтым начным малітоўным чуванні звярнуць нашу ўвагу на сваю асабістую сустрэчу з Христом, на сваю асабістую падрыхтоўку да прыйсця Збавіцеля ў гэты свет і паставіць сабе такое пытанне і пастарацца даць на яго адказ: ці сапраўды маё сэрца гатовае на прыняцце збаўцы. З такімі думкамі мы распачнём гэтую эўхарыстыю на пачатку святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, слабасці і правіны. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас до жыцця вечнага. Аминь. Всемогутный Боже, просим Тебе, ули в наше сердце Твою ласку, каб мы, познавши празанёльское звестование, утеловление Христа Твоего Сына, праз муку Его и крыж были приведены до хвалы у воскрешения, праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, які з Тобою живей владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание другой книги Самуэля. Калі король Давид пасяліўся ў доме сваім, і пан даў яму адпачыць ад усіх ягоных ворагаў навокал, тады сказаў кароль прароку Натану: «Паглядзі, я жыву ў кедравым доме, а Божы каўчэг знаходзіцца ў шатры». І сказаў Натан каралю: «Ідзі, зрабі ўсё, што ў сэрцы тваім, бо пан з табою». У тую ноч было скіравана слова пана да Натана: «Ідзі і скажы слузе майму Давіду, так кажа пан:
Ці ты збудуеш мне дом для майго жылля? Я забраў цябе з пашы, калі хадзіў ты за авечкамі, каб стаў ты правадыром майго народу, Ізраіля. І быў з табою ўсюды, куды б ты не хадзіў, і знішчыў усіх ворагаў тваіх перад абліччам тваім, і зрабіў імя тваё вялікім, як імя вялікіх на зямлі. Я прызначу месца для народу майго Ізраіля і пасялю яго, і будзе ён жыць на сваім месцы, і не будзе больш турбавацца, і бязбожныя не будуць больш уціскаць яго, як раней. З таго часу, як устанавіў суддзяў над народам маім Ізраілем, я даў табе жыць у згодзе з усімі ворагамі тваімі. І Пан абяцаў табе, што пабудуе для цябе дом. Калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькамі сваімі, тады я абуджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоння твайго, і ўмацую ягонае валадарства. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой і валадарства тваё навекі перад абліччам маім, і трон твой будзе ўмацаваны навекі. Гэта Слова Божае. Милосердность Бога буду схвалять вечно. Милосердность Бога буду схвалять вечно. Милосердность Бога буду схвалять вечно. С поколения в поколение буду обвещать верность Твою устами моими. Бо сказал, навеки заснована будет милосердность, на небесах умацуешь верность свою. Милосердность Бога буду схвалять вечно. Я заключу заповедь с выбранным моим, присягну на виду слузе моему, навеки умацую потомство Твое, и трон Твой установлю с поколения в поколение. Милосердность Бога буду схвалять вечно. И Он будет кликать меня, Ты мой Отец, мой Бог и скала избавления моего. Навек заховает Его мою милосердность, и буде непохисным заповедь мой зим. Милосердность Бога буду схвалять вечно. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, таму, хто можа умацаваць вас паводле добравесця майго і прапаведавання Езуса Христа, паводле аб'яўлення таямніцы, якую замоўчвалі вякамі, але якая вывілася цяпер праз прароцкія пісанні паводле наказу ад вечнага Бога, якая абвешчана ўсім народам дзеля паслухмянасці веры, адзінаму мудраму Богу праз Езуса Христа, хвала навекі. Амен. Гэта Слова Божае. Аллилуйя,
з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарет, да дзевы заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў пана, і вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарство яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Дорогие браты і сёстры, паважаная моладзь, асаблівым чынам вітаю ўсіх тых, хто далучыўся да нас пры дапамозе онлайн-трансляцыі і прысутнічае на гэтай святой імшы пры дапамозе сродкаў масавай камунікацыі нашага партала «Католік Бай». Мы перажываем зараз час адвенту, час чакання на прыйсце Езуса Хрыста, але ўжо цяпер у гэтым часе мы звяртаем нашу увагу на постаць Езуса Хрыста, які нарадзіўся ў Бэтлееме. Мы разважаем, якім чынам адбылося гэтае нараджэнне, якія былі абставіны, як увогуле праходзіла гэтая гісторыя Марыі і Юзафа, якіны вандравалі з Назарэта ў Бэтлеем для таго, каб удзельнічаць у перапісе насельніцтва, якіны хадзілі з дому ў дом, стукаючыся ў дзверы альбо ў акошка, і спрабавалі знайсці месца, каб можна было прытуліцца, ведаючы, што вось-вось павінен нарадзіцца іх сын, павінна нарадзіцца дзіцятка. Яны ведалі, што гэта будзе сын Божы, і, напэўна, вельмі моцна перажывалі ў сваім сэрцы: ну як жа няма месца ні ў адным доме. І мы ведаем, што урэшце рэшт яны знайшлі месца толькі ў хлеве, дзе і нарадзіўся Езус Хрыстус сярод жывёлак. Яго маці спавіла ў пялюшкі і паклала ў яслі на сене, бо не было месца ў доме. Гэта гісторыя здавалася б, падобна на такую пэўную калядную байку і на вельмі прыгожа выглядае, але гэта гісторыя сапраўды з'яўляецца не проста вандроўкай Марыі і Юзафа 2000 гадоў таму назад у канкрэтным гістарычным месцы ў Бэтлееме, але гэта гісторыя вандроўкі Марыі з Юзафам кожны год па свеце, якія шукаюць прытулак для нараджэння Хрыста. Тыя дамы, у якія стукаюцца Марыя, у якія стукаецца святы Юзаф, гэта людское чалавечае сэрца, маё
твоё, нашыя сэрцы. І сапраўды, у тым часе, калі Марыя з Юзефам гістарычна вандравалі з дому да дому, яны не змаглі знайсці сабе месца, і мы можам уявіць, што сітуацыя сапраўды была складанай. Быў перапіс насельніцтва, было вельмі шмат людзей, якія прыбылі. Людзі былі занятыя рознымі справамі. Гэта была такая вялікая мітусня, бо хтосьці прадаваў ежу, хтосьці здаваў гэтыя кватэры, бо людзі хацелі на гэтым зарабіць. Вядома, што прыехалі, як зараз, таксама у турыстычны сезон. Людзі імкнуцца зарабіць як мага больш, што ім увогуле не звяртаюць увагу ні на якія іншыя рэчы. Але з другога боку, таксама, напэўна, было штосьці, што не дазволіла тым людзям убачыць у Марыі і Юзефе тых, хто спрычыніцца на нараджэнне Езуса. Тых, у чыёй сям'і прыйдзе ў гэты свет доўгачаканы Месія, Збавіцель, якога прадказвалі прарокі, якога чакалі з пакалення ў пакаленне старажытныя габрэі. Яны ведалі дасканала ўсе знакі, якія будуць сапутнічаць, але ў нейкім моманце, калі вось тут, зараз, яны не смаглі убачыць у гэтым дзіцятку Бога. Напэўна, таму, што таксама яны былі заняты чымсьці іншым. Сёння мы таксама перажываем складаны час. У гэтым годзе мы перажываем пандэмію каронавіруса, якая ахапіла ўвесь свет. І таксама гэта ў вельмі моцным такім вялікім значэнні напаўняе сэрцы людзей пэўнай мітуснёю. Многія людзі так сумелі перагледзець іерархію каштоўнасцяў, заўважылі каштоўнасць чалавечага жыцця, якое вельмі хутка можа скончыцца, колькі людзей, якія захварэлі, яны не смаглі перажыць, выйсці з гэтай хваробы. Сапраўды, па-іншаму чалавек можа глядзець на пэўныя справы, пэўныя рэчы, і нашым заданнем, асабліва ў гэтым часе, заўважыць таксама пэўныя Божыя знакі і не быць абыякавым чалавекам. На гэта асаблівым чынам звяртае ўвагу сучасны папа рымскі Францішак, які кажа, што менавіта сэрца, якое адкрыта на патрэбу іншага чалавека, заўважыць чалавека, які знаходзіцца ў бядзе, ў нястачы, у патрэбе, які патрабуе, можа, тваёй дапамогі. Гэта сёння заданне кожнага чалавека, не гледзячы на яго веравызнанне, светапогляд, але быць неабыякавым, быць альтруістам, не замыкацца ў самім сабе. І сапраўды, гэтая сітуацыя таксама нас многаму навучыла, як з'явілася колькі так шмат валанцёраў, якія дапамагаюць людзям старэйшым, напрыклад, схадзіць у краму, набыць пэўныя прадукты, прынесці, пастукацца ў дзверы, паставіць сумку каля дзвярэй, і людзі ўжо не баяцца, што іх могуць падмануць, што іх могуць нейкім чынам аблічыць, але наадварот, вось гэта дапамагае нам перажываць, не быць абыякавымі. Салідарнасць усіх людзей, яна таксама размякчае нашыя сэрцы і робіць добрую глебу для таго, каб туды, ў гэтае сэрца, пастукаўшыся, маглі ўвайсці Марыя з Юзефам і прынесці туды самога Езуса Хрыста. Мы асаблівым чынам у гэтыя дні таксама узгадваем пра розныя фрагменты Святога Пісання, якія таксама звяртаюць нам у вялікую увагу на гэтую важную рэч. Не закрыцца ў сабе, але ўбачыць іншага чалавека. Мы ўзгадваем сёння звеставанне Марыі, калі архангел Габрыэль прыйшоў да яе і абвесціў ёй добрую вестку. Мы задаем пытанне, як у гэтай маладзенькай 16-гадовай дзяўчыны магла нарадзіцца такая вялікая падпарадкаванасць Божай волі, што яна смогла сказаць: так, вось я слуга Пана, я падпарадкуюся Богу, я адкрытая на тое, каб прыняць гэтую волю Божую і прыняць у сваё сэрца Збавіцеля. Адкуль гэта магло ў яе быць? Хаця мы на пачатку таксама бачым у яе пэўны страх, няпэўнасць, на вядзе дыскусію з анёлам, як жа гэта станецца, калі я мужа не ведаю. Ёсць пэўныя такія рэчы, але, напэўна, сэрца Марыі было таксама напоўнена гэтай любоўю да іншага чалавека, і пра гэта нам сведчаць іншыя ўрыўкі са Святога Пісання, напрыклад, сцэна нараджэння святога Яна Хрысціцеля, калі Альжбета, жанчына ўжо ў старэйшым узросце, зачала ў сваім улонні дзіцятка, то Марыя пайшла, каб яе прывітаць, пайшла, каб ёй дапамагчы, заставалася з ёю некалькі месяцаў, каб ёй дапамагаць весці гаспадарства.
Бо яна разумее, што старэйшая жанчына цяжарная, яна патрабуе дапамогі. Яна не была абыякавай. Яна прыйшла, каб быць са сваёю сваячкай і даць тую дапамогу, якую яна можа ёй прынесці, зрабіць тое, што яна можа. Можа, яна магла і не шмат, але вот это яе жаданне, бачанне іншага чалавека, яго праблемы, яно раскрывае яе сэрца на прыняцце Бога, на прыняцце Божага Сына. Мы ўзгадваем таксама розныя іншыя сітуацыі са святога Пісання, калі, напрыклад, Езус распавядаў нам эту прытчу пра багача і Лазара, пра двух людзей, якія жылі ў адным часе на зямлі. Багач жыў у поўным дастатку. Яго жыццё было напоўнена такім, можа, пышнасцю. Ён увесь час банкетаваў, як кажа нам святое Пісанне, у яго былі пышныя вячэры, ён перажываў вясёлыя хвіліны разам з сябрамі, бо калі ёсць маёнтак, ёсць дастатак, то ёсць заўсёды і сябры. І гэтаму чалавеку складана было заўважыць таго Лазара. Лазар гэта быў жабрак, які ляжаў дзесьці непадалёк. Ляжаў, як кажа нам святое Пісанне, таму што, напэўна, можа, ён быў хворы, можа, у яго былі спаралізаваныя ногі, можа, ён проста быў знясілены і патрабаваў нейкай хаця бы мінімальнай чалавечай увагі. І сэрца багача было закрыта, бо яго каштоўнасці, яго іерархія каштоўнасцяў была ў іншым месцы. Ён давяраў у гэтым жыцці грашам, ён давяраў дастатку, ён давяраў, можа, сваёй моцы, сіле, наяўнасці слугаў, якія ў выпадку неабходнасці маглі б яго абараніць. І ён не звяртаў увагу на тое, што ёсць чалавек, таксама чалавек, такі самы, як і ён, які галодны, спрагнёны, якому штосьці баліць, якому дрэнна, які ляжыць непадалёк. Ён, напэўна, жыў побач, ён праходзіў міма. Але пасля таго, як яны адышлі з гэтага свету, мы ведаем далейшы лёс і аднаго, і другога. І асаблівым чынам, перажываючы набліжэнне святаў Божага нараджэння, мы таксама стараемся задаць сабе пытанне, ці ў маім жыцці я бачу гэтага іншага чалавека, які ёсць побач са мною, які ёсць у патрэбе, які патрабуе, можа, майго добрага слова, маёй падтрымкі, быцця разам, як Марыя з Альжбетай. Яна не магла зашмат зарабіць, яна сама насіла пад сваім сэрцам дзіцятка, але набыла, каб падтрымаць гэтую жанчыну разам з ёю. Таксама, можа, і наша слова, наша падтрымка, наша неабыякавасць адыграе ролю ў жыцці таго чалавека, які знаходзіцца, можа, у стане нейкай роспачы, расчаравання, у складаную цяжкую хвіліну. Мы не можам не заўважыць, як за апошнія месяцы ў нашай краіне узмацняецца пэўная салідарнасць людзей паміж сабою, вот эта падтрымка, это адчуванне нас як аднаго народа, і нам варта гэта захаваць, памятаючы, што якасці такія, як любоў, добразычлівасць, імкненне для дапамогі іншаму чалавеку, неабыякавасць, падтрымка, салідарнасць, міласэрнасць, прабачэнне робяць чалавека па-сапраўднаму чалавекам. Не ненавісць, крыўда, жаданне нейкай помсты, зла іншаму чалавеку, праклёны. Усё гэта прыносіць нейкі разлад у нашае сэрца, яно закрываецца, і мы не заўважым Хрыста, які нават будзе стаяць наяўна, будзе стаяць, і мы убачым яго вобраз, але адчыніць гэтае сэрца не зможам. Таму набываць гэтыя якасці вельмі важна. Таксама мы сёння задаем сабе пытанне адносна нашай сувязі з Богам, з Хрыстом. Пра наяўнасць нашай асабістай малітвы і ўдзел у супольнай малітве касцёла, ўдзел у святых сакраментах. Сёння мы перажываем гэты час пандэміі, калі мы стараемся, можа, захаваць такія пэўныя санітарныя нормы. З гэтай прычыны мы маем дыспенсу ад нядзельнай святой імшы, і ці знаходзім мы час, прынамсі, удзельнічаць у святой імшы онлайн. Ці мы не надужываем гэтым, ці мы знаходзім час, можа, проста завітаць у святыню, каб сустрэцца з Хрыстом. Ці мы знаходзім час для нашай супольнай малітвы. Это важна задаць сабе гэтае пытанне, бо таксама, як Марыя з Юзафам, яны стукаліся ў дзверы, стукаліся ў аконца, яны жадалі
папрасіцца увайсці ў гэты дом, але некаторыя людзі, можа, нават і не падышлі да дзвярэй ці да акошка, яны нават не пачулі, яны не захацелі. Это прыгадвае чалавека, які перастае маліцца, ён нават не пачуе гэтага падыхода Юзефа з Марыяй. Таму варта нам задаваць сабе гэтыя пытанні, наколькі наша падрыхтоўка да святаў Божага нараджэння, яна сапраўды мае гэты духоўны характар, наколькі маё сэрца гатова мець гэтую паўнату радасці з нараджэння Божага Сына. І шмат розных пытанняў, але адказваючы на іх у сваім сэрцы, мы маем пэўныя напрамкі да нашай дзейнасці. І разумеем, што Христос, які нарадзіўся ў Бэтлееме, ён народзіцца і ў нашым сэрцы. Ён прагне нарадзіцца ў нашым сэрцы, ён хоча прыйсці. І асабліва ён прыходзіць тады, калі мы перажываем найцяжэйшую хвіліну, найбольш складаную хвіліну. Можа, мы і не заўважым яго. Як не заўважылі, можа, іншыя людзі, можа, не заўважылі нават гаспадары той стаенкі, у якой нарадзіўся Езус Христос, можа, яны са здзіўленнем глядзелі, чаго сюды прыбеглі нейкія пастушкі, чаго сюды прыйшлі нейкія мудрацы з усходу. Яны, можа, здзіўляліся, хаця яны разам са сваімі ўсімі продкамі чакалі прыйсці Месіі, прыйсці Збавіцеля. Мы, можа, таксама не адразу заўважым, не адразу сустрэнем Хрыста, але наша жаданне і прагненне, яно павінна быць. І адпаведная глеба нашага сэрца рыхтуецца намі. Бог дал нам абсалютна ўсё, але ад нас залежыць галоўнае. Якім будзе маё сэрца? Ці я адчыню гэтыя дзверы? Ці я, калі надыдуць гэтыя ўрачыстасці Божага нараджэння, пачую гэты стук Марыі і Юзефа? Ці я адчыню маё сэрца, і ў ім будзе утульна нованароджанаму Божаму Сыну, залежыць толькі ад мяне, ад кожнага з нас. Амен. Цяпер вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба і землі, усього баченого і небаченого, і у одиного Пана Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, садись праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Не сумняваючыся ў тым, што для Бога няма нічога немагчымага, з радасцю вялікім даверам скіруем да нашага Айца тыя просьбы, якія прыносім Яму ў сваіх сэрцах. Молімся за святы касцёл, каб нёс святло добрай навіны ўсяму свету і дапамагаў людзям ісці дарогай веры. Цябе просім. Молімся за святога Айца Францішка, усіх біскупаў, асаблівым чынам за біскупа Юрыя і ўсіх святароў, каб прыкладам свайго жыцця і веры заахвочвалі як мага больш людзей да хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся аб хутчэйшым вяртанні на бацькаўшчыну, а таксама ўсіх неабходных дарах і ласках для нашага арцыпастыра Тадэуша. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых хлопцаў і дзяўчат, каб распазналі пакліканне да жыцця ў чысціні, беднасці і паслухмянасці і з адвагай пайшлі за Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу бацькаўшчыну, каб цаніліся ў ёй хрысціянскія каштоўнасці, а людзі былі напоўненыя Божым спакоем і любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб знаходзіла і прысвячала час для Езуса, была з ім, давярала яму, напаўнялася Божым духам і была гатова да захапляльнай жыццёвай прыгоды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных вакол аўхарыстычнага стала, каб мы, перамененыя Божым словам і целам нашага збаўцы, распаўсюджвалі праўду пра міласэрнасць і любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, які ёсць добрым і благословленым, прыйдзі з дапамогай да Твайго народу, высокай малітвы ўчыні, каб мы хадзілі Тваімі шляхамі, выконвалі Твою волю і любілі Цябе больш за ўсё. Праз Христа, Пана нашага. Благословлений ти, Пані Боже, сусвіту, бо дякуючи Твоїй щодрості, ми отримали хліб, плод землі і праці рук людських. Тобі його офіруємо, каб стався для нас хлібом життя. Благословлений ти, Боже, тепер і навіки. Благословлений ти, Пані Боже, сусвіту, бо дякуючи Твоїй щодрості, ми отримали віно, плод виноградної лози і праці рук людських. Тобі його офіруємо, каб сталося для нас духовним напоєм. Благословлений ти, Боже, тепер і навіки. Прийми нас, Пані, які стоїм перед Тобою, духу покори, скрупує серце. Нехай наша офера так все исполнится перед Тобою, Пані Боже, как была Тебе милой. А мы внимание Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу офяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме оферу з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутный Боже, нехай Дух Твой, и яки своею моцей наполнил наисвятейшую Панну Марию, освятит дары, что на Твоим алтаре мы складаем, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо.
благое Ты и справедливо, слушно и избавенно. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складали подяку. Пане святы Ойча, всемогутный вечный Божа, праз Христа Пана нашага. Яго прадказвалі ўсе пророки. Дева Маці носила Яго под сердцем з невымоўнай любов'ю. Иоанн Хреститель пророчыў пра Яго прыйсце і абвясціў Яго прысутнасць сярод людзей. И Он дае нам ласку з радасцю падрыхтавацца да свята Яго нараджэння, каб знайсці нас, калі прыйдзе, поўных удзячнасці у малітоўным чуванні. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы обвещаем Твою хвалу, разом з ими ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повія хвали Твоя, осана на вишинях, благословений Той, хто приходить у ім'я Пана, осана на вишинях. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і неспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсце,
і чакаючы яго другога прыйсця з падзякаю складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якую ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, са святым Юзафам Еабраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пані, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэўшам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзеемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Тебе, Пане, збав нас од усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волей адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою.
баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пані, я не варты, Каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Молитва об духовном принятии Святой Коммунии. Пане Езу, я веру, что Ты сапраўды присутнічаешь у Святой Коммунии. Я люблю Тебя и шкадую за грахи, якими Тебе образил. Увойди в мое сердце, я цалком Тебе отдаюся. Не дай мне николи от Тебе отлучиться. Амин.
Молимся. Всемогутный Боже, в Евхаристии приняли мы задаток вечного збавлення. Дай просим, каб мы рихтовалися до святкування таємниці народження Твоего Сына с тем большей боязью, чим ближей надиходить свята нашего збавлення, праз Христа Пана нашего. Дорогие, на завершение этой святой мши я хочу подяковать усім, хто удзельнічаў у гэтай літургіі тут, у нашай катедры, і усім удзельнікам гэтага моладзевага чування онлайн, усім тым, хто зараз знаходзіцца пры сваіх кампутарах, іншых сродках масавай камунікацыі. Пасля заканчэння святой мшы яшчэ чакае онлайн-праграма. Я хацеў бы падзякаваць асаблівым чынам арганізатарам гэтага чування, ксяндзу Андрею Бураку і той камандзе моладзі, якая разам з ім стварала ўсе гэтыя справы, якія снялі такі прыгожы, цудоўны ролік, які нас заахвочваў да ўдзелу ў онлайн-трансляцыі, і таксама все тыя іншыя мерапрыемствы, малітвы, якія былі падрыхтаваны. Дзякую ксяндзу Андрею і яго паплечнікам, этой групе моладзі, якія так актыўна ўключыліся ў гэтую справу, якія сёння зараз знаходзяцца тут у катедры. Шчыра вам дзякую, дзякую моладзеваму хору за такі прыгожы спеў, які упрыгожыў гэтую нашу літургію. Я думаю, што тыя, хто злучыўся з намі онлайн, чулі добра вашыя залатыя галасы на хвалу Божую. На завершэнне этой мшы, пасля этой мшы будуць включаны ролики, якія таксама, дзякуючы нашай моладзі, былі запісаны, якія даслаў нам наш мітрапаліт Тадевуш, даслаў біскуп Александр, таксама моладзь наша дапамагла мне, каб гэты ролик з'явіўся, нашы маленькія віншаванні і дзяленне аплаткай, бо калядны час – гэта час, калі мы дзелімся аплаткаю, складаючы свае пажаданні, свае зычэнні. І я б хацеў пажадаць усім, акрамя таго, што будзе у тым маленькім роліку, хацеў бы пажадаць усім нам супакою у нашыя сэрцы. Хацеў бы пажадаць, каб нашае сэрца кожнага з нас было той добрай глебай для нараджэння Хрыста. Каб калі Марыя з Юзафам пастукаюцца ў нашае сэрца, мы не пакінулі яго закрытым, замкнёным, але адчынілі і впусцілі іх у свой дом, бо жыць з Богам – это так здорава. Хацелася б пажадаць усім нам узрастанне ў любові, узрастанне ў тых цнотах, якія робяць чалавека па-сапраўднаму чалавекам, якія робяць па-сапраўднаму нас шчаслівымі, каб мы навучыліся міласэрнасці, чуласці, добразычлівасці, альтруізму, увазе да іншага чалавека. Это тыя якасці, якія агульныя для ўсіх рэлігій, для ўсіх веравызнанняў, поглядаў, але яны па-сапраўднаму дапамагаюць нам рэалізаваць сваю чалавечнасць. Таксама хацелася б пажадаць усім нам моцнай веры, надзеі і любові. Каб як найхутчэй скончыліся ўсе гэтыя катаклізмы і выпрабаванні, з якімі мы жывём сёння, гэта эпідэмія каранавірусу, каб хутчэй усе выздаравілі, каб хутчэй мы ўжо ўзгадвалі пра гэта ў мінулым, каб як найхутчэй скончыўся гэты крызіс грамадска-палітычны ў нашай краіне, і мы жылі у такой смеласці, адвазе, супакоі, узгодзе паміж усімі намі, бо ўсё гэта сапраўды нам патрэбна. І няхай той Езус Христус, нараджэнне якога мы чакаем, шчодра ўсім нам у гэтым благаславіць. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з Духом Твоїм, Нехай імя Пана будзе благаслаўлёна. цяпер і навеки, Дапамога наша ў імені Пана. які створив небо і землю. Усемагутны і міласэрны Бог дае нам ласку.
дзякуючы якой мы з вераю успамінаем прыйсце на свет Яго Сына і чакаем Яго другога прыйсця ў славе. Нехай Ён асвеціць вас святлом прыходзячага збаўцы і адорыць сваім благаслаўленнем. Нехай у зямным жыцці Бог дасць вам трываласць у веры, радасць у надзеі і плён у справах міласэрнасці. Мы радуемся прыйсцю нашага адкупіцеля ў чалавечым целе. Нехай Ён адорыць вас вечным жыццём, калі зноў прыйдзе ў славе. Усіх вас нехай благаславіць Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Трываймо ў супакоі Христа. Дякуємо Пану Богу. Дорога молодь, я сердечно вітаю всіх вас на черговому традиційному спотканні під час Адвенту. Коли ми рихтуємося до споткання з Єсусом, який прийшов 2000 років тому, який приходить в сакраментах в своєму слові і який прийде наприкінці часов. У цей час ми повинні підрихтуватися до прийняття Єсуса, повинні підрихтувати дорогу, по якій Він прийде, повинні чинити двері наших серців. Святий Августин каже, яка користь мені була без того, коли б Єсус народився у тисячах яселок, у тисячах місців во всім світі, а не народився би у моєму серці, у моєї душі. Не бойтеся, відчиніть двері приходячому Єсусу. Він нічого не забере, Він тільки одарить своїми дарами радісних, повних Божої ласки і Христового супокою, святого Рождества Христова і щасливого Нового года. Нехай він буде виповнений кожен день Божими ласками і правдою об тим, що Єсус серед нас. Гэты свої меншаванні умацовую благословенням у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. І так само ділюся з вами традиційною обладкою. Со святом! Дорогая моладзь, паважаныя сябры, вось ужо літаральна праз некалькі дзён мы будзем адзначаць эту вялікую урачыстасць нараджэння Езуса Хрыста. Мы будзем узгадваць тую слаўную падзею, калі Бог прымае чалавечую натуру і становіцца чалавекам, становіцца адным з нас. Калі мы уважліва чытаем апісанне гэтай падзеі ў Святым Пісанні, то звяртаем увагу на тое, што не так шмат людзей заўважыла прыйсце Езуса Хрыста. Было шмат мітусні, людзі займаліся сваімі рознымі справамі, і калі Христос нарадзіўся ў гэтай убогай стаенцы, заўважыць яго смаглі толькі літаральна некалькі чалавек. Мы сёння таксама перажываем вельмі моцную мітусню ў нашым жыцці. Гэта і эпідэмія каронавіруса, якая змусіла нас, можа, трошачку па-іншаму паглядзець на пэўныя справы, пэўныя рэчы, але і сёння гэта вельмі моцна ўплывае на наш стыль жыцця. Гэта і грамадска-палітычны крызіс, у якім апынулася нашае грамадства, і іншыя рэчы і справы, якімі мы займаемся, але мне хацелася б асаблівым чынам пажадаць кожнаму з нас знайсці гэтую хвіліначку часу і сустрэцца з нованароджаным Христом. Дзелячыся гэтаю аплаткай паводле нашай старажытнай традыцыі, я хачу пажадаць усім вам быць перш за ўсё добрымі людзьмі, заставацца ў любой сітуацыі чалавекам, напоўненым любоўю, радасцю, добразычлівасцю, прабачэннем, міласэрнасцю, тымі якасцямі, якія сапраўды ўзносяць нас на вельмі высокі ўзровень нашага быцця. Хацелася б пажадаць усім моцнага здароўя, не падавацца гэтай асабліва паніцы эпідэміі, але дбаць пра сваё ўласнае здароўе і здароўе тых людзей, якія акружаюць. Але не толькі пра фізічнае, але і пра духоўнае здароўе, заставаючыся з Богам у сваім сэрцы, з Христом.
бо сапраўды Бог робіць нас моцнымі. Жадаю усім нам міру, шчасця, дабрыні. І няхай жа гэтыя ўсе якасці напаўняюць нашае жыццё, і няхай усё гэта напаўняе нас радасцю перажывання урачыстасці Божага нараджэння. Са святам вас! Дорогая молодь, наближается радостное христианское свято Божие нараджение. Скіроваю вам, моим молодым сябрам, самые сардечные віншаванні з нараджэннем Христовым і новым 2021 годам. У гэтыя святыя дні нашыя сэрцы асабліва скіраваныя да падзей Бэтлеемскай ночы, калі Божае святло прыйшло на зямлю, несучы з сабой Божую праўду і міласэрнасць. Для нас і дзеля нашага збаўлення Бог прыняў людское цела, каб вызваліць нас з няволі граху, каб мы нанова ад Бога нарадзіліся, сталіся братамі і сёстрамі ў Езусе Христе, а таксама Яго усынаўлённымі дзецьмі. Няхай урачыстасць Божага нараджэння ажывіць у вашых маладых сэрцах агонь веры, каб вы маглі жыць у яго бляску і цяпле, маглі асвятляць і саграваць ім іншых. Хай Божая дабрыня, якая з'явілася ў Езусе Христе, умацуе вашую веру, падтрымае надзею і распаліць полымя любові, а таксама дасць суцяшэнне тым, хто яго патрабуе. Дзялюся традыцыйнай аплаткай і жадаю святочнай радасці ў Пану, яго супакою і ласкі на надыходзячы новы 2021 год. Няхай ён стане паўнатой часу, калі Езус нараджаецца у нас сваёй ласкай, а таксама стане часам нашай плённай дзейнасці на хвалу Бога і для нашага збаўлення. Са святам вас, з Божым нараджэннем! Хвала Христу! Вітаем усіх вас на чарговым чуванні моладзі. І зараз жадаем з усімі вамі падзяліцца аплаткай. Няхай у гэта цудоўнае свята кожны з вас перажыве асаблівую сустрэчу з Богом. Паспяхова здаць сесію, Праўдзівых сяброў, каляднай радасці, адвагі, каб сведчыць пра Бога ў сучасным свеце, знайсці сваё месца ў жыцці, перажыць сваю калядную гісторыю. А зараз я нагадываю вам, што вы можете зрабіць фота і выложыць яго ў Інстаграм з нашым хэштэгам. Суцішцеся і падрыхтуйцеся, бо распачынаецца наша калядная гісторыя.
Нам брамы неба отчини, хоть лютый ворог грозит нам, дай моць и сил нас пошли. Один в Троице Бог святый, Тебе хвала каждый час. Пойди у вечную няди, дари життям безгонцем нас. Аминь. Вітаю цябе, моя сяброўка. А ты хто? Я твой стары сябар, якога ты ніколі не бачыла, але я заўсёды быў побач з табой. Я прыйшоў да цябе, каб падзяліцца з табой радасцю Божага нараджэння. Хацелася б мець гэтую радасць, але дзе яе ўзяць? Так шмат праблем і пытанняў. Час сесіі, непаразуменне з маімі бацькамі, ды і з хлопцамі ўсё ў парадку. Яшчэ трэба набыць падарункі. Ды і мама са сваёй споведдзю. Якая каму розніца, як я жыву? Эх, калі б хто мог вырашыць усе гэтыя пытанні за мяне. Вось тады можна было б парадавацца, а не вучыць глупую эканоміку. На жаль, гэта немагчыма. Сапраўды, я не магу вырашыць за цябе гэтае пытанне, але жадаю распавесці табе адну калядную гісторыю. Калядную гісторыю твайго жыцця. Калі людзі укутваліся ў курткі і на вуліцы панаваў мароз, Бог жадаў крыху даць цяпла гэтаму свету, асабліва тваім бацькам, і ў гэты час на свет прыйшла ты. Гэта быў самы радасны момант у жыцці тваіх бацькоў. Ты была сонейкам, якое сагравала. Якія вочы табе даў Бог? А голас? Як ты спявала? Асабліва начныя канцэрты, якія твае бацькі яшчэ доўгія гады ўспаміналі з усмешкай і цеплынёй. А вашыя зімовыя прагулкі ўсёй сям'ёй, як ты любіла правяраць, каб усе апрануліся і не замёрзлі. Да. А бабуля заўсёды забывала апрануць пяльчаткі і уважліва слухала мае настаўленні. І ўсё чакала, пакуль я іх апрану. А пакуль яе укутвала ў шалік, яна мяне моцна-моцна абдымала. Якімі ж цёплымі былі абдымкі бабулі. А як каталіся на санках з дзецьмі ў двары, на самых хуткіх санках, якія падараваў табе дзядуля, якія не раз былі прычынай спазнення дадому і мокрых і халодных рук. Да, страшнавата было вяртацца. Добра, што ў пад'ездзе была батарэя і можна было крыху сагрэць рукі, каб матуля занадта не перажывала. Але тата заўсёды ведаў, як разрадзіць сітуацыю з напружаннем, распавядаючы зімовыя прыгоды са свайго дзяцінства. Якія гэта былі прыгоды? Хацелася слухаць і слухаць. А як ты спявала, які мілагучны голас ты маеш? Я так любіла спяваць. На жаль, мае спевы вызывалі толькі смех у маіх аднакласнікаў, калі яны выпадкова пачулі мяне. Адзіным месцам, дзе я магла спяваць, быў мой пакой. Я заўсёды слухаў цябе і чакаў на твой цудоўны спеў. Шкада, што ты спявала ўсё радзей і радзей, а твае малюнкі, асабліва твае паштоўкі на Божае нараджэнне. Якія яны прыгожыя, колькі любові ў іх. Аж не верыцца, што з той першай намаляванай ёлкі, якая была больш падобна на нейкую гару, сталі атрымлівацца прыгожыя пейзажы. Часам хацелася закінуць маляванне, але моя бабуля так захаплялася маімі малюнкамі, так цешылася атрыманай паштоўцы, што хацелася намаляваць штосьці новае. Колькі натхнення давала яе радасць і яе словы. А вось і твой пакой. Пакой напоўнены тваімі цацкамі, алоўкамі. Пакой напоўнены тваім дзяцінствам. Як шмат часу праведзена ў ім. Магчыма, нават занадта.
Часам было так адзінока, як доўгімі вечарамі чакала вяртання бацькоў з працы, каб з імі пагуляць. А калі яны вярталіся, то не знаходзілі часу, каб пабыць разам. А так хацелася адчуць іх абдымкі, пасядзець разам, паслухаць гісторыі з іх жыцця, распавесці ім, як моцна я іх люблю. Не было з кім падзяліцца і тым, што турбавала маё сэрца, пачуцці і закаханасць, высмейванне ў школе. Пакой быў месцам суму і плачу, месцам маёй пакінутасці. А страта маёй бабулі. У той момант увогуле жыццё згубіла сэнс. Я заўсёды быў побач з табой, збіраў твае слёзы, каб пасля імі намаляваць прыгожыя ўзоры на тваёй шыбе, каб, адчуваючы смутак і адзіноту, ты магла разглядаць прыгожыя малюнкі, якія я для цябе намаляваў. А вось і касцёл, дзе я цябе заўсёды чакаў. Гэта месца было самым утульным і цёплым у маім жыцці, нават халоднымі зімамі. Гэтая каляда па дамах, дзе можна было гучна і без сораму спяваць калядкі. Арараты, як я любіла арараты, калі ў цемры мы з бацькамі ішлі з ліхтарыкамі. Як шмат было таямнічасці. На жаль, з часам я ўсё менш завітвала ў святыню. Там было так добра, але грэх зацягваў. Неяк балюча было глядзець у твар Хрыста, глядзець на крыж. А можа, ён мяне не прабачыць. І, напэўна, мяне не любіць за маю нявернасць. Усё думала, калісьці пачну шмат маліцца, рабіць шмат дабра, вось тады прыйду да святыні і прадстаўлю гэта Богу. Вось, глядзі, як шмат я зрабіла, мяне ёсць за што любіць. Але гэта калісьці чамусьці ніяк не настае. Але Бог заўсёды любіць цябе, а не твае ўчынкі. І заўсёды чакае цябе, такую простую і прыгожую дзяўчынку, сваё ўмілаванае дзіця, для якога падрыхтавана месца ў яго святыні, месца каля яго сэрца, каб абняць цябе. У сэрца, каб абняць цябе. Пане Єзу, присутний у найсвятейшим сакраменті, зараз триває час Адвента, тому хочем, каб Ти народився у наших серцях. Сьогодні, триваючи перед Твоїм обличчям, ми подрихтуємо наше серце до Твоєго прийстя. Перш за все, допоможи нам озирнутися назад, допоможи убачить тоє, що сформувало нас, що збудувало нас такими, якія ми ёсць. Дапамажы нам убачыць праўду пра сябе. Дапамажы прыняць гэтую праўду не толькі салодкую, але і праўду, якая баліць. Эмануэль, прагнем Твайго Духа, спашлі яго на нас, каб ён надаў нам адвагі, мужнасці і адкрытасці паглядзець на сябе Тваімі вачыма. Приду к тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть. Ждешь, когда я приду к тебе, такой, как есть.
печать Твоей любви, сердце мое навеки навсегда. Как велика Твоя любовь, ревность, как летящая стрела, ничто не в силах угасить Твою любовь. Ты ждешь, когда я приду такой, как есть. Ждешь, когда я приду тебе такой, как есть. Печать Твоей любви, сердце мое навеки навсегда, навсегда. Как велика Твоя любовь, ревность, как летящая стрела, ничто не в силах угасить Твою любовь. Приди огнем своим, Господь, зажги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе ты и я. Приди огнем своим, Господь, зажги мой грех, омой меня. Приди огнем своим, Господь, и будем вместе ты и я. Ждешь, когда я приду к тебе такой, как есть. Ты ждешь, когда я приду к тебе такой, как есть. Ты ждешь, когда я приду к тебе такой, как есть. Ждешь, когда я приду к тебе такой, как Пане Боже, Ти дав нам заповідь, каб ми шанували батьку і маті. Усім серцем люблю своїх батьков, ведаю, які я им обовязаны. И тому прошу Тебя, май их у Твоей опецы, одари их здоровым и веди по житті дорогою Твоих заповедей. Дай им счастливую старость, а коли придет час,
прымі іх у сваё валадарства. Амен. Пане Єзу, той, який вось-вось прийде, той, який уже близко, дякуем Табе и прославляем Тебе за наше минулое, за моменты солодкие, як мед, и за моменты горкие, як кава, за складаності і тяжкості, за випробування, за боль і смуток, за дары і ласки, за усмешки і радость, за людей, яких ми зустріли, за Твої дотики у нашому житті. Наше минулое – гэта матэрыялы для будаўніцтва, гэта цэгла і бетон, з якіх мы можам пабудаваць найлепшую будучыню, збудаваць сваё сэрца, каб Ты ў ім нарадзіўся. Таму аддаём у Твае рукі і давяраем Тваёй святой міласэрнасці гэтыя матэрыялы і будаўніцтва. Помолимся, вяночек, да Божьей милосердности. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод улони Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь у хвилину смерти нашей. Аминь. Веру в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли,
і ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Девы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адклання, на трэці дзень воскрос памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Святый Касцёл каталіцкі, єднай святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амен. Ойче спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Христа, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету, дзеля Яго балеснай мукі. Будь милосердный до нас и до всего свету, дзеля Яго балеснай мукі. Будь милосердный до нас и до всего свету, дзеля Яго балеснай мукі. Милосердный до нас и до всего свету, дзеля Яго балеснай мукі. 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 Милосердный до нас и до всего свету. Милосердный до нас и до всего свету.
Отче спрадвечны, ахвяруем Табе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Деля Его болесной муки, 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 Ой, час предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Иисуса Христа, да перепросить за все грехи наши и всего свету, и всего свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Теля Его болесной муки, будь милосердный да насытом всяку свету. Отче предвечный, ахвяруем Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Деля Его болесной муки, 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 деля Его болесной муки,
Деля Его болесные муки, деля Его болесные муки, деля Его болесные муки, деля Его болесные муки. Будь милосердный до нас и до всего света. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, змилуйся над нами и над усім свет. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, змилуйся над нами и над усім свет. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, Иисус, доверяем Тебе, спался наш один. Пане, Ты завсёды нам дорож. Отче, прославляем Тебе, песней наших сердцев. Боже, безмежный голос Ты с тела и кровь, душу и боскость, наимилейшего Сына Твоего, Отче предвечный, просим Тебя, глубине наших сердцев, будь милосердный до нас, и во всего свету. Просим Тебя, Отче наш, будь милосердный до милосердный до нас, и до
з'яўляешся непаўторнай пярлінай у вачах Бога. Твая унікальнасць прываблівае і напаўняе сэнсам. Але вельмі важна, каб ты свае дары правільна ўкладала, клапацілася пра іх, каб плённа рэалізавала сваё жыццё, бо кожны ўчынак мае сваё наступства. Я стараюся, таму і вучуся ва універсітэце, каб пасля знайсці працу. Ды і хлопец які-нейкі ёсць. Можа, нешта атрымаецца, і ў нас будзе свая сям'я. Давай паглядзім, куды можа прывесці тваё жыццё, якія плёны дасць. Вось твае сябры, з якімі праводзіш час, жартуеш. Так шмат жартаў, якія часам прыніжаюць, але галоўна, што не цябе. Вось Сяргей, над якім можна пажартаваць. Яго ніхто не ўспрымае ўсур'ёз, ад якога можна пачуць толькі глупыя словы. Не тое, што Мікіта. Вось за ўвагу яго ты б шмат чаго паддала. Але ён так мала на цябе глядзіць. Ды і табе ў гэтай кампаніі прыходзіцца шмат намаганняў прыкладаць, каб быць у цэнтры ўвагі, а заўсёды нехта наравіць заняць гэтае месца. Ну, хочаш быць сучасным, трэба быць у трэндзе. А што тут дрэннага? Трэнды. А вось твой хлопец Павел, такі высокі і прыгожы, можа крыху глупаваты, але гэта і добра. Так лепей маніпуляваць і дабівацца свайго. Ды і перад сяброўкамі ёсць чым пахвастацца. Адчуваеш сябе нармальнай дзяўчынай. Трэба ж аб будучыні думаць, не з катамі жыць. Часам цяжка дамовіцца паміж сабой, але каму зараз лёгка? Неяк зрасцецца, злюбіцца. А можа, іншы хлопец падвярнецца. Што-небудзь будзе. Твае бацькі, на якіх застаўляеш мала часу. А дзе знайсці час? Столькі заняткаў, працы, адпачываць калісьці трэба. А яшчэ гэтыя нрававучэнні. Мы што, у сярэднявеччы? Калі яны зразумеюць, што на двары 21 стагоддзе. Усё новае, усё не так, як у іх. Да-да, хто ж цябе зразумее так, як мода і сучаснасць? Хто ж дасць табе такі спектр рэалізацыі, як не тэндэнцыі? А зараз паглядзім, што з гэтага можа вырасці. Якія плёны могуць узнікнуць? Дзе твае сябры, на якіх ты згубіла так шмат часу? А ўвогуле, ці былі гэта сябры? Так, знаёмыя. Нікога не цікавілі каштоўнасць адзін аднаго. Ніхто не ведаў, што ў цябе на сэрцы. Так шмат размаўлялі, праводзілі часу, а адкрыць сваё сэрца не было каму. Напэўна, таму, калі вяртаешся ў свой пакой, нейкі сум напаўняе тваё сэрца. А хлопец, дзе ён дзеўся, кінуў цябе? А навошта ты яму патрэбна? Так, пагуляў і хопіць. Ці думалі вы пра патрэбы адзін аднаго? Надакучала і разышліся. Так шмат людзей зараз побач. Так шмат людзей ведае цябе, а ты засталася адна. Няма нікога, хто б сагрэў цябе, прытуліў. Так шмат намаганняў, каб быць даступнай і сучаснай для іншых. Ахвяра з сябе, суетоеснасці. Дзеля чаго? Каб быць адной? А што рабіць? Гэта так складана. Як быць прыемнай для ўсіх? Як знайсці сяброў і шчаслівую будучыню? Гэта не так складана, як ты сябе ўяўляеш. Дастаткова быць сабой, шукаць і трымацца праўды, якой ёсць адзіны Бог. Вось любоў тваіх бацькоў, якія бескарысна цябе любяць і заўсёды цябе чакаюць. Любоў, якая ніколі не прамінае. Вось твой сябар Ян, які так любіць твою смешку і заўсёды жадае табе дапамагчы, які заўсёды стараецца стаяць побач з табой, каб пачуць твой прыгожы спеў. Проста будзь сабой. Дазволь Божаму святлу асвяціць тваё жыццё, каб ты стала праўдзівай і непаўторнай, каб магла рабіць тое дабро, якога прагне тваё сэрца. І абавязкова знойдуцца людзі, якія будуць прагнуць твайго цяпла, прагнуць, каб быць побач з табой, каб быць з табой шчаслівымі. Хрыстычны Езу, зараз хочам зірнуць у бок будучыні. Мы не прагнем ведаць, што, як, калі і чаму абудуецца.
Мы прагнем, каб наша будучыня была звязана з табой, каб ты быў архітэктарам нашай будоўлі жыцця. Прагнем, каб ты дапамагаў будаваць сябе, сваё асяроддзе, сваю супольнасць. Касцёл згодна з тваімі планамі. Прагнем цалкам аддавацца твайму святому плану. Просім Цябе, Хрысте, трымай руку над нашай будоўляй жыцця, будуй нас і нашае сэрца. Божа мой, разбуры ўва мне тое, што мае патрэбу ў разбурэнні. Умацуй тое, што мае патрэбу ва ўмацаванні. Карыстайся мной, дзейнічай мной, намалюй мной кожную кроплю на палатне жыцця. Дапамажы мне жыць поўным, унікальным жыццём. Пакажы мне, як любіць глыбей, чым я калі-небудзь лічыў магчымым. Трымай перад маім тварам тое, ад чаго я адварочваўся. Дапамажы мне змякчыцца, цалкам прыняўшы тое, з чым я ўсё яшчэ змагаюся. Калі маё сэрца па-ранейшаму закрыта, пакажы мне, як адкрыць яго. Калі я нешта трымаю, дапамажы мне гэта адпусціць. Дай мне праблемы, барацьбу і, здавалася б, неперадольныя перашкоды, калі яны прынясуць яшчэ больш глыбокую пакору і давер да жыцця. Дапамажы мне смяяцца над сваёй сур'ёзнасцю. Пакажы мне глыбокае пачуццё спакою ў разгары буры.
Не хавай мяне ад праўды ніколі. Хай падзяка і прабачэнне стане маім жыццёвым прынцыпам. Хай гэты момант будзе маім сталым спадарожнікам. Дазволь мне ўбачыць твой твар у кожным твары. Дазволь мне адчуць тваю цёплую прысутнасць у маім жыцці. Падтрымай мяне, калі я спатыкнуўся. Дыхай мной, калі я не змагу дыхаць. Дай мне памерці жывым, а не жыць мёртвым. Амен.
Маці Божая, апякунка Беларусі, дзякуючы за твою мацярынскую апеку, давяраем табе нашу айчыну, нашу сучаснасць і будучыню. Няхай імкненне да супольнага дабра перамагае эгаізм і падзелы. Няхай усе, хто кіруе нашай краінай, бачыць у табе пакорную слугу Езуса Хрыста і вучацца служыць і распазнаваць патрэбы сваіх грамадзянаў, каб Беларусь мала стаць валадарствам любові, праўды, справядлівасці і супакою, дзе шануецца імя твайго сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага сына, які даў нам новую запаведь любові, як галоўны прынцып жыцця. Выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім вайну перамагае супакой, а цывілізацыю смерці любоў да жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валодару усяго свету. Маці еднасці і супакою, умацоўвай супольнасць касцёла твайго сына. Дапамажы, каб усе хрысціяне моцаю Духа Святога сталіся адной сям'ёю сясцёр і братоў Езуса Хрыста, адзінага збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, о літасцівая, о наймілейшая Панна Марыя, прымі наш давер, умацоўвай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога у Тройцы Святой адзінага. Амен.
але я такая маленькая, слабая, никчемная. Где взять силы, каб пераадолець крытыку і адкіданне, каб не баяцца быць белай варонай сярод сучаснасці? Не бойся, я заўсёды побач з табой. Я заўсёды буду падтрымліваць і ўзмацняць цябе. Я падрыхтаваў для цябе крылы. Крылы, каб ты магла ўзляцець высока ўвысь. Каб твой прыгожы палёт быў бачны ў кожным кутку. Каб спеў твайго жыцця разносіўся па ўсім наваколлі. Каб, пархаючы высока ў небе, ты магла дыхаць поўнай груддзю, захапляючыся тым жыццём, якое я табе падрыхтаваў. Проста дазволь быць захопленай маёй любоўю, захопленай туды, дзе я падрыхтаваў табе цудоўнае месца побач з сабой, каб ты была шчаслівая. Месца, дзе я жадаю нарадзіцца у тваім жыцці. Езу, наш сябра, той, які ведае нас лепш, чым мы сябе. Зараз мы знаходзімся ў думках, як будаваць будучыню і сваё жыццё, згодна з чым планам будаваць сябе, сваё асяроддзе, сваё сэрца. Пане, дай зразумець сябе, сваё мінулае, як з дапамогай і абапіраючыся на гэтае мінулае пабудаваць светлую і хрысціянскую будучыню. Дапамажы нам, Пане, прыняць сябе такімі, якімі мы ёсць, такімі, якімі Ты нас стварыў. Дапамажы нам пайсці па Твайму шляху, трымацца Цябе і не адпускаць Тваю руку, трываць пры Табе. Пане, прымі нашае будаўніцтва жыцця і стань там галоўным архітэктарам. Надай нам пакоры і вытрываласці, каб разам з Табой маглі будаваць будучыню у жыцці, якое даў нам Ты, валадар часу і сусвету. Аддаём мінулае Тваёй міласэрнасці, сучаснасць Тваёй любові, а будучыня няхай будзе ў руках Твайго Божага провіду. Сябра моя, ён соцета мне, дарена яго, притулюся я, ім надзея моя, і зникае страх, ён ближэй
Дух Насвятейший, Сутяшитель, який освячаешь души наши, дай мне дар мудрости, каб осягнуў я і полюбіў спрадвечную праўду і ніколі не аддаваў перавагі багаццям гэтага свету перад вечнымі. Асвяці мяне дарам розуму, каб спасціг, наколькі дазваляе недасканаласць людская, абвешчаныя табою праўды веры. Асвяці мяне дарам рады, каб быў разважлівым пры небяспецы жыцця на зямлі і здзяйсняў волю Божую. Дай мне дар мужнасці, каб перамагаў спакусы ворага і пераносіў магчымы пераслед. А дары умеласцю, каб пераканаўся я ў сваёй нязначнасці і ў велічы спраў, табою створаных, каб усё адносіў да Бога паводле пачуццяў сэрца Езуса і пагарджаў марнасцю гэтага свету. Дай мне дар пабожнасці, каб прывіў у сабе любоў да разважання ў малітве і ў тым, што адносіцца да службы Божай. Дай мне дар боязі Божай, каб старанна ухіляўся ад усяго, што магло пакрыўдзіць цябе, каб баяўся граху больш, чым смерці, і гэта толькі з-за любові да цябе. Да гэтых усіх дароў, о Духу Святы, дай дар пакаяння, каб аплакваў грахі свае і мог задаволіць Божую справядлівасць. Напоўні, Духу Святы, сэрца маё Божай любоўю, ласкаю і вытрымкаю, каб жыў я па-хрысціянску і памёр. Амен.
Учини мяне, Пане, прыладаю Твайго спакою, каб нёс любоў туды, дзе пануе нянавісць, каб прабачыў тым, дзе абражаюць, каб яднаў там, дзе сварка і звада, каб праўду казаў там, дзе ёсць фальш, каб нёс веру туды, дзе ёсць сумненне, каб абуджаў надзею там, дзе пануе роспач, каб распаліў святло там, дзе валадары цемра, каб нёс радасць туды, дзе турбуе неспакой. Учыні, каб не шукаў я суцяшэння, а суцяшаў іншых, каб не прагнуў разумення, але каб разумеў іншых, каб не шукаў любові да сябе, а любіў іншых. Бо той, хто дае заўсёды, атрымлівае, хто не шукае свайго, той знаходзіць, хто прабачае таму, будзе прабачана, бо паміраючы, мы нараджаемся для жыцця вечнага. И вот меня призвал,
тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Бесконечно доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня полгода туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Бесконечно доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Бесконечно доверяюсь Духу Бога, пусть ведет меня по водам туда, куда призвал Он. И в глубинах тех, что не преодолеть мне, станет вера моя крепче, когда рядом мой Спаситель. Имя Бог Твое зовут. Взгляд я свой на Тебя смещу. Душе моей Ты дашь покой во время бурь, ведь я в Тебе, а Ты во мне. Таємницю сакрамента восхваляй широ все, тратить моц второе право, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святла веры
красе, Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, да Отцу вечного светла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые темницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Дух Святой, коснись меня, ведь Ты только можешь сердце плотяное мое изменить, напои меня живою водою, жажду как никогда Тебя я. Только Ты, Дух Святой, моя
На гэтым мы скончваем нашае апавяданне. Але твая калядная гісторыя толькі распачынаецца.